Вітанки, вітанки. Пакуль яно ідзе тудема-сюдема. Глядзім на налады. Налады нармалёвыя. Глядзім у чатик. Чатик ёсць. Я бачу, чат-бот адгукнуўся. Паглядзім, ці працуе гук. Ну, гэты хадзера жэўжык дае храпака. Але не гучна, дарэчы. Магчыма, гэта будзе занадта гучна. Так. Пынк-пынк-пынк. Чатик працуе слушным чынам. А, все вітанкі ад ніндзі. Шо. А, окей. Не. Так вось. Сёння у нас чучел. Я дуже спадзяюся, што гук захаваецца, таму што я змяняў налады, каб глядзець відосы, і ёсць імаверна, што потым на запісу гэтага стрыма не будзе гука ад гульні. Вітанкі да камацу. Спадзяюся, што ўсё будзе слушна. Гульня каротенькая, гульня піпец якая расслабоністая, таму што ад Аманіты Дызайн. Гэта будзе прыемненька, чылова, самае тое для, ну, шчыра кажучы, дурнаватай суботы. Я трошкі стаміўся. Карацей, будзем пачынаць. Так. Ага. Мы зараз намагаемся нашага чучела абудзіць. Вітанкі Аргана. О, адразу панеслася. Сёння у нас з яды. У якасці чагосьці зялёнага зялёны яблык. У якасці вадзіцы ёсць вадзіца і квас хлебовы абалонь. І у якасці смаколіка кавалачак доктарскай каўбасы. Не так, гэта мы гуляем. Гэта вось гэтая птушачка гэтак адгукнулася. А, дарэчы, куснуць жа ж яблык. Так, што у нас далей? А, божухна. Я гэта працую. Так, чучел гэта як Happy Game, толькі трошки менш хорарны. Ну, тут усе фірменныя адзнакі Аманіты Дызайн лёгка заўважыць. Піпец якая стылёвая малюнка, шыкоўны гук. Жару штосьці зялёнае. Так, пашлі далей клікаць. О, бачылі ўжо хорор. Що? Кого? А, сёння я ось гэта гуляю, божухна. Капец. Прапановы пайшлі. О. А ты що робиш? А гэта що?
А, гэта тут мы таксама збіраем картачкі, відаць. Ты што робіш? Нейкі гном не цікавы. Ну і як усе гномы. Так, што мы будзем рабіць? А ці можна адначасова? Не, адначасова, дарэчы, нельга, таму што вось мы націскаем, і ў нас блакуецца курсор, то бок адначасова нельга. Выпускай слона, дык ён вось у нас ёсць. Не, бачце, адначасова дакладна не націскаецца. Давайте шукаць, што трэба націснуць. О, панеслася. Капец, гнома штырыць. Але нават гэта не спрацавала. Куды мы яшчэ не клацалі? Ого. Ачывачкі пайшлі. Ага. Незразумела. Все яшчэ незразумела. Пек. Вось гэтыя вот знакі, гэта у нас, відаць, падказкі. Калі мы доўгі час клацаем кудысьці не туды, нам падае вось гэткі знак, на які можна націснуць, каб бахнула падказка. Пачакайце, мы скарысталіся вось гэтым жэўжыкам, з яго зляцеў капелюшак. А куды ён зляцеў? Ого. Прачынайся. Божачкі. Ага. Вы паглядзіце, які ў нас незвычайны сюжэт. Наш чучел прачнуўся і хоча зжэрці ягадку. Вітанкі, містер Тынкер. Але яму перашкаджаюць. Угу. І халеры сабе. Андай ягадку. Шыкованая гульня, дык вы паглядзіце, тут стэлс ёсць. Гульня, у якой ёсць стэлс.
аўтаматычна супер-пупер. Халера. Так, карацей, нейкае басство нам катэгарычна перашкаджае сняданак зжэрці. Давайте глядзіць. Ого, бачце, тут у нас пайшла імерсіўнасць. Ёсць варыянты. Натуральны імерсі ўсім. Я чакаў гэтага. Які файны квас. А, і ось. Нарэшце гульня пачалася. Шо у іх тут робіцца, божухна. Згоден. Лухта нейкая. Ого. Ого. Раптоўна. Так. Не, ну чаму? Навошта выкідаць? Кінжабаб. Нам далі ачыўку блабер ці неяк так, карацей, мы намагаліся прайсці з дапамогай сацыялкі, сацыяльны стэлс, не атрымалася. Так, гэткім чынам нельга. А вось гэткім можна. А на трэцім разам можа што атрымаецца? Не атрымалася. Ну тады трэба капаць. На жаль, у нас няма рыдлёўачкі. Калі б была рыдлёўка, то ўсё ў першую чаргу б. Кінджабаб. Не, тут ужо пайшло
пайшло колам, гэта мы ўжо бачылі. Гэта тыркаць няма сэнсу. О! Ого! Спрацавала. І що цяпер? О! А калі цяпер? Не, гэта было няслушна. О! Кидебаб! Кайфы. Так. Матка боска. Окей. Не працуе. Трепанация чучеловская, ну. А гэта таксама не працуе. О, опции пайшлі. Кинджабаб. Зноўку сцягнули кинджабаб. Так, а тут що у нас робіцца? Ля, капец. Як заўжды, піпец якое музычнае асяроддзе. А, слухайте, гэта самае Flappy Bird. А! Ай-яй. Ой. Занадто высокая. Окей, я зразумеў. Занадто высокая. Да божухна. Матка боска. Вы ж разумееце, што гэта бульбачкі?
А. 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 Це було трошки нечакане. Що робиться? А! Це що було? Хе-хе-хе. А що тут робити-то? О, як це трималися. А! А! Меня з'їли, ну. О. Блін. Ну я вже ведаю, що треба до середнього летіти. Мені мало того, що з'їли, мені ще й перепрацювали, короче. О, пригоженько. Эй-эй-эй. Яны яшчэ гучаць, калі сутыкаешся. Да божухна. О, мы долетели. Супер бульба. Що робиться? Вітанки, Вячеславік. Дякую. Пад гэтую гульню рабіць гімнастыку запясцяў піпец як лёгка, таму што яна вось часта і рэгулярна перарываецца на мультик. Вітанкі, вітанкі. Так, што у нас тут? Не ў той бок. А. Это ўзровень кайфовы, зараз паглядзім. О, які прыгажунчык. Окей. Шо? Так. За 3 медальки таблетка. За 2 медальки куфель. За 1 кекс. Шо? Які медальки? Яка ежа? Нам вось гэтая халера трэба. Кинджабаб.
Кінчабаб. А, вось нам зараз трэба будзе гуляць у міні-гульні, здабываць гэтыя медалькі, і потым будзе кінджабаб. Окей. Зразумеў, сцяміў. Матка боска, а чо? А чо? А що робіть? Я могу скакать. Во як. Не. Во. Зеленую. Я кажу зеленую. Зеленую. Ну, гэта было дастаткова проста. Нават прасцей, чым Space Invaders. Ох! Накаркаў. Не. Ой, што гэта было? Ай-яй-яй. Капельку мне, калі ласка. Кропельку. Цалкам згодны. Ля, які музон, божухна. Так, зараз босс будзе, не? Босс. Сапраўды босс, слухайце. І шо? Ад гэта ухіляцца трэба ці што? Ага. О, перемогли. Які ж ён эпічны. Так, окей, гэтую міні-гульню мы перемогли. Що там далі будзе? Space Invaders у нас быў. Таго мы зараз чакаем Марыо. Паглядзець на ўзнагароды. О, слухайце. Не Марыо, але Пакман. А як гэта працуе? Ага. Зараз гэтую пераадолем і будзем глядзець, што там за ўзнагароды. То бок трэба даць ім прайсці, каб яны ператварылі
все на вішні. Пасля чаго іх трэба сабраць. О. Штосьці чытарскае мы зрабілі. В сэнсе не чапай, нам трэба. А! Рэтрыт. У нас, дарэчы, гэта таксама быў стэлс. Сэнс гэтай гульні ў тым, каб чапаць смаколікі. Вы шо? Матка боска. О, можна кіраваць на ВСД. Так трошки зручней. Іх цяпер 3. Матка боска. А, зжерлі. Жерти, жерти, жерти. Ах. Трэба карыстацца гэтымі пляшкамі, таму што на будучае іх пакідаць няма сэнсу. А! Што спачатку? Толькі не кажыце, што спачатку. О, не спачатку. Але ж да халеры. Так, яны аднаўляюцца, але ўсё адно іх зжэрці прыемна. Апошнія. О, але ж да халеры. Стаміўся жэрці. Жо, перамаглі? Перамаглі. Так, што ты там казаў? Не, кеджабаб, это разумею. Узнагароды, вось. О, слухайце. А, не гэта? А гэта што? Ты мне патлумач. Ну гэта то, што стварыў. Гэта карткі. А, не, гэта нанова ўзровень. Дакладна не тое, што мы хочам зрабіць. Гэта аж... Ой, не. Упс. Не. Дык, а што малася на ўвазе? Зараз мы пойдзем у трэцюю міні-гульню, а містер Сінкер распавядзе, што ён маў на ўвазе. Узнагароды за медалі. А дзе іх паглядзець? Якія ўзнагароды за медалі? Я ж памятаю, там гэты самы кекс, келіх і штосьці яшчэ.
Матка боская. А, трэба іх прыманьваць, мабыць. Ці не. Ці што? А што рабіць? Ну, то бок я разумею, што гэта Тетрис, але... Нам трэба ухіляцца карацей. Матка боска. Бдень-бдень. О. И такое. Не кананічна. Матка боская. Якась халера. Я не памятаю, у маім Тетрісе гэтага не было. А! Зноўку размазала. А! Так, пачакай, штосьці я раблю не слушаць. Стаем сюды. Дуже добра, што можна арыентавацца па сваіх крывавых слядах. Шмяк. Боже, зноўку шмяк. Сур'ёзна. Ля. А шо? А шо рабіць? Не, я зразумеў, що вішня, а шо? Так. Я, шчыра кажучы, не зразумеў, што вось гэта былі за супербомба, за... О, кінжабам. Але ж папярэднія ўзнагароды таксама трэба было паглядзець. А. Мы іх усё ж такі паглядзім. Ці не паглядзім. Нам адарвало рукі. Халера, не паглядзелі, ну. Што гэта за рука? Так. Штосьці, здаецца, тут нейкае падазронае. Вось усе тыя страшныя знакі, што мы учора малявалі з Гекафій, яны ўсе тутака. І клічнік, і чэрап.
Ніндзя ведае, над чым тут трэба смяяцца. Это літаральна сітуацыя, якая нам дуже знаёмая. Ну тыповая, слухайце, тыповая. Ня. О. А божухну, ну ось як завжди. Так. Вау. Угу. Фейс-контроль. Ля, вы паслухаць, як яна гучыць. Злазь. Здаецца, трэба знайсці тую, што робіць туда-да, туда-да. Во, знайшлі. А далей што? Я не ведаю. Вось гэтае робіць туда-да, туда-да. Окей. Ага. Во, і ніндзя таксама прыбегла. Куды цябе пасадзіць, каб нічога не зламала? Так. Спадабалася, вы паглядзіце. Так. Працуе, але нейкім няслушным чынам. А, тут паглядзіць яшчэ адна. А, пачакайце, а калі запхнуць камусьці ось так. О. А што гэта было? Окей. Гэта садавіна выглядае смачна. Ну так. Просто што ніндзя да яе не далятае. Вітанкі, Алексей Бай, жэўжыкі. Ну так. Дакладна жэўжыкі. Куды яе запхнуць? А калі зрабіць ось так? Кінджабаб? Ага. Окей. Дзень добрый. Так, сюды мы 100% не дакідаем. Так, таксама ляціць. Окей. Здаецца, там штосьці упала. А, мы вось дыстанцыённа кідаем. То бок, во, сапраўды упала. Окей, мы цяпер павук. Паспрабаваць гарызантальна.
А, за горизонтально кидать? Не, мы уже разобрались, як тут. О. Дякую, дякую, приємно. Шо? Это что было? Так, эту мы еще не каштовали. Ага. О. Життєва. Знайома ситуація. Зараз мы все паспрабуем і будем гадаваць ужо ніндзю. Ну так, дохлі. Давайте гэта зробім мы, потым падбярем ніндзю з ямкі. І ось так. Хутчэй за ўсё трэба зялёны, каб яна была буйнейшая і каб пакласці панядзелак. Да пачакай ты. Да не. Покатилася. Цяпер скидаем зялёны. Таму што зялёны, здаецца ж, зялёны зрабіў нас буйнейшымі. Зараз паглядзім, як яно сюды спрацуе. О! Пятница. Ну, а чаму? Окей. Не смачно. Шосьці, мне, дарэчы, здаецца, нам патрэбна і вось той блакітны, які на суседнім экране. Але мы ўсё ж такі спачатку пакаштуем усе тутака. Ну, бо як інакш. О! Зноўку не тое, окей. Кладзем на месца. Здабываем аранжавага. Вось ён там упаў. І... О! Так, окей. Не. Наприклад, ось так. Не спрацавала. Окей. О. А, і цяпер мне трэба жерці. То бок іх усіх трэба заткнуць. Ні халеры сабе. Окей. Давайте заткнем. Я, дарэчы, жару смаколік таксама.
А то ён так смачна тут. Добра, добра, не чапаю. О! Ні халеры сабе. Затыкальные жевжики, но... Кайфы. Суседка такая, ну, спачуваю. Окей. А що з тобою можна зробити? Кенджабаб. Так, а що можна зробити з ним? На божухна. Да почекай. Это то же самое. Мабуть, столярку треба разбить под ім, ці что-нибудь яшчэ. Що тут? О. Окей. Нет, талерка не кликабельная. А, то бок ён заглядзеўся ў той бок, а мы праслізнули. Бачыце, гэтая гульня пра стэлс. Я ж кажу, гэта Immersive Sim са стэлсам. А гэтая халера зноўку спёрла смаколік. О. Матка просто. Так. А, трэба мануальна, слухайце. Галаваломкі з фізікай, слухайце, гэта ўжо лепш, чым Half-Life 2. Матка. Модераторская лыжка, ну. Гэты ўзровень у нас натхнёны арэганай. Вау. Шо? А тутака мы лепш, чым каралева. Тутака мы адлупасілі лыжкай і шалтая-балтая.
О, дурний. О, дурний. Тягни, тягни, тягни. Ага. Мінус полова чучела. Так, так. Ля, капелюш згубив. О, нормальово. Беру. Да не, нормальовая. Давай перший. А, хтось там згадував Angry Birds. Дик 8. Понеслася. Ой, слухайте, я ще й керую. В сенсі я можу целить у певне місце. Вау! Добро полетело, ухваляю. Не бейся. Ау. Холера пингвин. Зашмат птушок, я вам скажу. О. О. Окей. А куди ти пішов? А, ён перасоўваецца. О. Цяпер 3. А як гэта? Што менавіта трэба зрабіць? А, не потрапіў. Трошки не потрапіў. Вось неяк гэтак, мабыць, трэба. О, атрымалася. А, божух, ну вы паглядзіце, якую схему трэба. Окей, лупашым вось у той барабан. Капец. Так, зараз спою. О. Распевочка, ну. Так мы уже распелись.
Так, а гэта што? У нас цяпер Евангеліон пачынаецца, слухайце. Окей. А што рабіць? Капец эпічна. О, атрымалася. А блакаваць можна было, сур'ёзна. Жараем штосьці зялёнае, гледзячы на то, як б'юцца роботы. Да забяры ўжо ягадку. О, трошки хорору. Гиджабаб. І капелюш забраў. І ягадку. Кайфово. Так. О, у нас тут зноўку варыяцыі пачаліся. То бок цяпер ёсць што даследаваць. Ага. Ад капелюшка залежыць рэальнасць. Вау. Ля, які кайфовы грыб, вы паслухайце толькі. Окей. Ух, отпустила. Кинджабаб. Боляча, ну, вядома, боляча.
Трошки боляче. Ніхалі собі. Трошки хорору. Гэта не працуе. Тут такая... О, па-першае, грыб у нас заткнуўся. І я забыўся паспрабаваць вось гэтую кнопачку. Ауч! Не цікава, не спадабалася. Пипец смешно. Так. А що у нас у першопочатковій реальності? А, глядзіце, мы радыё калі включылі, то пры гэтым пачынае спяваць грыб, і пры гэтым пачынае вось гэты шар шкляны з пінгвінам таксама размаўляць. Трэба больш грыбоў. Зараз пойдзем да грыба. Толькі яшчэ ж паспрабуем памацаць. Окей. В сенсі. Слухайте, а можа у гэтым ёсць нейкі сэнс? Ну, то бок мы там не просто лёталі, мы там штосьці маглі націскаць. Давайте паспрабуем па-першае кнопачку, па-другое вішню. В сэнсе мы жары. Вось тут така у нас дзесьці вішня, вось тут така дзесьці у нас кнопачка. Не спрацавала. Мэ. Ладно, давайте зазернем яшчэ да снегавіка. Во, вось я гэта яшчэ не спрабаваў. Раптоўна. Опа. Понеслася. Пинджабаб. В сенсі, там была такая опція, серйозна.
слухайце, сапраўды, гэта я не націскаў. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вітанкі, Эль Паўлік. Так, здаецца, нам не сюды. Слухайте, божухна. Робім жоўты снег. У прамым эфіры. А шо ў выніку? Я яшчэ не паглядзеў відео, так. Мы ж будзем з відэа працаваць падчас будняў, то бок, калі будзем маляваць. Для гэтага я буду і рыхтаваць відэа, і глядзець відэа. У тым ліку тое, што вы запрапанавалі. А на выходных мы, бачу, адпачываем, чылім. І я, шчыра кажучы, не ведаю, што мы робім. Чароўныя капялюшыкі. Ну так, даволі чароўныя. Не-не-не, ось давайте цяпер... Ось так. Відос на 1,5 хвіліны? Ну, паглядзім. Абавязкова паглядзім. Просто зараз мы трошки больш занятыя. Мы стаім на кактус. І шо? І як табе? Щось я не надто адрэдагаваў. Дарэчы, так, у Death Stranding гэткім чынам мы вырошчваем грыбы. Ось гэтая фішка, дарэчы, мне дуже падабаецца. Отпускай пакрысе, ну гэта файна, адчуньвай. То бок вы хочаце мне сказаць, што ў гэтым пакойчыку у нас трэба знайсці, куды менавіта трэба пасаць. Нам кудысьці ў пэўнае месца трэба. Давайте опустим пингвина, окей. Я ўжо здагадваюся, што хутчэй за ўсё трэба грыбоў. Грыб таксама абассаць. Помста магільшчыка, ну так. Дабраўся да пінгвіна, ну. Зараз грыбочак пойдзем паліваць. Ну да Эль Паўлік, калі хварэеш, то сны заўжды такія да халеры натхняльныя. О, слухайце, дык гэта ў нас у сусвеце Death Stranding адбываецца. Лагічна? Лагічна. А я не ведаў. А чаму мне раней аб гэтым не распавялі? Я б ужо даўно прайшоў бы гульню. Таму што гэткую гульню... Вось гэта я дарма зрань. Насамрэч, нам цяпер трэба пайсці паглядзець, як менавіта зменіцца гэты апарат у іншых сусветах. Тут, як было радыё, так і засталося. Я ведаю, чым прышпіл.
Зараз мы ўключым радыё і цяпер яны будуць па-іншаму спяваць. Во. Кинджабаб. Заглохли. Складаний квест. Ну, слухай, Альпавлік, по моїх адчуваннях тобі нічого дзіўнага і не приснілося. Такое адчуванне. Так, я зразумеў, што трэба зрабіць. Глядзіце. Спачатку подрубаем радыё. Потым ідзем не ў лёд, а ў пустэлю. Гэты жэўжык скідае. І калі ён скіне, мы пойдзем у звычайны сусвет. Цяпер ідзем сюды. Оп, все, можна забіраць. Ой-ой-ой-ой. Ля подстава. А божухна. Вітанки, Пюрбай. Ну там такая ситуация отбылася. Матка боска. Дарэчы, Пюрбай, я тебе надойчу згадваў. Матка боска, що тут робіцца? Пасля таго, як мы прайшлі... не тая пляшка. Пасля таго, як мы прайшлі Dishonored 2, я павярнуўся Dishonored 1. О, кайфы. І выявілася, што Dishonored 2 просто пипец, як моцна хужэй за Dishonored 1. Ось калі я параўнаў наўпрост, я аж моцна расчараваўся. Ля! Іншапланетяне! Іншапланетянин не зялёны, на жаль, інакш мы яго б жерлі. Теперь придется жерть яблок. И шо? Ага. Ніхай сабе агрэсіўны. Сюжэт тут даволі складаны. Але калі коротка, мы вось гэты аранжавы жэўжык намагаемся схапіць ягадку. Вярнуўся таму, што захацелася.
Я шмат чаго з першага ўспомніў і вырашыў пераглядзець. Што гэта было? Здаецца, яму не падабаецца, як мы спяваем. Божухна. Не працуе. Колькі тут опцый? Кличьте богему, у нас тут котик. Так праходжанне абавязкова атрымаецца. Але зараз пасля чучала, то бок ужо заўтра мы пойдзем у прэй. Карацей, трэба было яго проста адпінаць. О, ебас. Так, у гэтай гульні ёсць опцыі. Ні халеры сабе. Карацей, працягваем разбірацца з іншапланетянамі. Ля, якія опцыі. Давайте Гадзілу паглядзім. О. Не спрацавала Гадзіла. Давайте рубаць мячом. Ох. А, ну тыповая, дарэчы, тыповая сітуацыя з іншапланетянамі. Зноўку да нас прыляцелі і загінулі ад нашых мікробаў. Ля, капец. Не спрацавала. Не спрацавала. Таксама лухта. Каточак. О, амаль спрацавала. Я, дарэчы, пра гэты фільм глядзеў. Фільм называецца «Ноуп».
Пра іншапланетян, якія лёталі на караблях з тканіны. Доўга распавядаць. О, яшчэ одна механіка, глядзіце. Снайперскі ўзровень. Ох, матка боска. А калі ось так? Раптоўна трошки спрацавала. О! Тут увогуле ў яго трапляць не трэба. Відаць. О! Ну так, дарэчы, ледніковы перыяд узгадваецца даволі такі. О, ось гэта я разумею. Зноўку сюды. Здаецца, ось тая жабка мусіць з'есці вось гэтае незразумелае, што лётае. Але я, шчыра кажучы, не ўпэўнены. Жабка, глядзі. Лётае. Не хоча. Ну окей. Ну вось, лётае. Шчыра кажучы, я трошки не цямлю. Можа, патрапіць у гэтае трэба? О, штосьці адбываецца. Окей. Космос. Ну, гэта ўжо дакладна ледніковы перыяд. А, цяпер трэба з папраўкай лупашыць. Окей. Бля, не потрапіў трошки. Зорныя войны, ну.
Так, цяпер дробная халера. Як яна лётае? Ля, трошки. Матка боска. І що? Ля. Во. Що я наробив? Добре питання, що я наробив. Що гэта? Я не упэўнены, що його варта чапаць. Мілата? Ну не ведаю, падазрона. Багоўка. Не, фу, я зразумеў, що гэта багоўка, але... Во, я казаў! Я казаў! Я казаў! Я ж казаў! Яна нам руку аджэрла. Кузьба. Ты паглядзі, зараз нас пачапаюць. Нам зараз зжаруць усё. А я казаў! Я казаў! Опа. Кінджаба. Зноўку збегла, ніндзя ўратавала. Ну. А нам цяпер бегаць шукаць. А блоки? Шо? Окей. А ти що робиш? А ви що робите? Просто лежите. Вы поглядите, колькі іх тут. Вось гэта зусім мелкая, а ёсць яшчэ мельчэйшая і наймельчэйшая. Давайте паспрабуем пачапаць. Вось гэта яшчэ ёсць. Мы яе зжэрлі. Окей, ёсць ось гэтая. Скрымер. Выбачаюся за тое, што не папярэдзіў. Відавочна, нам трэба, каб нас закінула сюды. Для гэтага трэба
Вось гэтую халеру зарадзіць. Вось гэтую халеру выкарыстаць у якасці снарада. А нам трэба ставіць сюды і нас вось гэтак закіне. Окей. Пакладзі пакуль што. Гэта ў гэты бок. Не, такая, слухай. А навошта нам ось гэты жэвжык? Давайте глянем. Каб не надо тупіць у суботу ўвечары. Дарэчы, ўсё адно ні халера не зразумела. Так. Спачатку трэба зарадзіць. Окей. Спачатку робім ось гэткім чынам. Гэтую халеру кладзем сюды. Самі сюды. І робім бжух. Во. Пасля гэтага. А што пасля гэтага? Трэба, каб яно неяк стрэліла і ось сюды, а мы ось туды. Во. То бок нам трэба стаць сюды. Яно зробіць вось так, а нас закіне сюды. Відаць. Шо? Ну, слухайце, не гледзіш на тое, што ось нібыта яна расслабляльная, але ось гэтыя, так бы мовіць, квесты тут дастаткова сур'ёзныя. А як яна туды? Пачакайце, як яна туды? То бок трэба стаіць тут, каб паляцець сюды. Так, пачакайце. Ну, складана, слухайце. Мне аж цікава трошки. Пеньк. Цяпер. Ось сюди. Цяпер. Мы ось сюди. Халера. Вертайся. Гэта трэба пакласці сюды. Самім зарадзіцца у гармату гэтую.
Робим бжинк, бжинк. Окей. Теперь. Во, нарешті. Що, кваску хочеш? Не. У нас знову птушки. Чучело інкогніта. А, ти ось сюди дійшов, а далі вже не йшов? Ну, ми до сьогодні докладно пройдемо. Ого. Ви тільки поглядите. Який імерсивний у нас тут геймплей. 4 варіанти взаємодіяння. Давайте спробувати. Спочатку давайте поспим. Ну, слухайте, нібито спрацювало. Холера. Ягодку знову сперли. Ніндзя. Що ти робиш? Ти знову сперла ягодку. Не ешь я. У гэтай гульні ягодка як дранік. Так. Шкода. Не сперла, а уратавала. Ну, магчыма. Вядома, шкода. Зараз жарым штосьці зялёнае. Жарем. Ля, які музон, ви послухайте. Щось не надто зрозуміло, що нам треба зробити, каб перекулити стакана. Трохи слабо гульню чуть, а що ж ви не кажете? Гэтую гульню трэба чуць, таму што яна гучыць шыкоўна. О. Гэта было небяспечна. А божух на яно зноўку паўзе. Ну так что, теперь можно? Не, теперь нельзя. Не. Няма слёвага адрознення, што менавіта націскаць. А што гэта?
Божухна. Бабулина скивица прибегла. Каб кусать нас. Так, окей. Да мы уже ведаем, як туды залезці. А що гэта было? Вы бачылі? Мы выпадкова трошки зламалі гульню. Бах. Ну так. Аномалия. Аномалия. А навошта мы сюды лезем? Ось у мяне трошки няма ідэй. Що тут менавіта трэба зрабіць? Таму што, ну, аж зусім усё да халеры рознае. Няхай табе сківіца дапаможа цягнуць. Не цягне. Калі іх будзе больш, магчыма, яны сольюцца ў нейкае штосьці адно і падымуць гэтую крышку. А, все, максимум. Все одно ні халер не працуе. Шо? А, то бок вось цяпер. Калі іх 3, мы зможам падняць гэтую крышку. Сур'ёзна? Дацягні. У падказцы сказано, што ты зможаш. Не, я не можа. Все ж таки, здаецца, трэба, каб нам гэтыя сківіцы дапамаглі. Давайте вылазьте. Вылазь, кажу. О. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Не працуе. Так, давайте глядзець на схему. З гэтага мы ўжо выціснулі ўсё, што маглі. Літаральна ўсё. Можа, з ім трэба паразмаўляць? Не, размаўляць ён не хоча. Давай яшчэ. Не хоча. А, магчыма, трэба пачакаць, пакуль яна ўсе так выйдзе. І павярнуць яго ось гэтак.
все яшчэ не халер не працуе. Але цяпер у нас гэтыя сківіцы ходзяць самі па сабе. І не спрацавала. Давайте глядзець на схему. Вось першую частку мы зрабілі. Другую частку мы націснулі, яно ўсё вылілася, што трэба было. Але вось гэтага шчаслівага моманту, дзе мы робім пынк, у нас не адбылося. Гэтая крышка ўсё яшчэ зачыненая. І опцыі у нас і не той, каб ёсць, у тым сэнсе, што тутака нам дазваляюць паразмаўляць, тутака таксама ёсць варыянты. А тутака мы можам толькі цягнуць. Ну, калі мы нават ужо з падказкамі не можам вырашыць, што рабіць, то гэта праблемка. Так. Вось гэтыя кропелькі. Яны не могуць патрапіць сюды, таму што невядома чаму. Прашпільна, але ўсё яшчэ не тое, што нам трэба. Кінджабаб. Гей. Прашпільна. Я разумею, але, ну, у інструкцыі сказана, трэба цябе давіць. Але з яго мы ўжо ўсё выдавілі. Выціснулі, то бок, вядома. Не цісні. Цісну. Таму што, ну, мы мусім штосьці зрабіць. Слухаць, а можа трэба цягнуць, не проста націскаць, а цягнуць неяк. Там, напрыклад, ось так. Не, можна толькі націснуць. Яно клікабельнае, але толькі клікабельнае, без варыянту, то бок ніякай міні-гульні тут не схавана.
Не, гэта таксама не працуе. Нам трэба з стакана дастаць ягадку. І як мы можам заўважыць, гэта трошкі невідавочна зусім. Вось на гэтым моманце мы трошкі зламаліся. Відавочна трэба падняць гэтую крышку. Тут літаральна гэта намалёвана. Але і гэта звязана неяк з сабакам, сківіца сабакам. Сківіца сабак. І гэта ўсё яшчэ не працуе. Няхай ён будзе перакулены. Окей. Таму што у нас хімія, ён у нас перакулены. Але хутчэй за ўсё ён перакулены трэба менавіта, каб выпусціць сабака. Ну, а смазаць затычку так, вось мы нават выціснулі тое, што ў нас будзе працаваць у якасці смазкі, але вось яно неяк набліжаецца да затычкі і ўсё. Мыла, мыла, вось мы націскалі на мыла, вылілася вось 3 зялёныя кроплі. І ўсё. Яны выціснуліся і яны не працуюць. Чаму? А можа, давайте паспрабуем спачатку зрабіць. Во. Таму што, магчыма, штосьці зламалася. Вось гэта халера, якую мы не можам выцягнуць. Вось яна паўзе, тудэму-сюдэму. Потым намагаецца пралезці сюды і не можа. Не, так вядома, што спачатку перагорнутая пляшка, таму што у гэтым неяк удзельнічае сківіца сабак. Таму што бачыш, там была вось гэткая халера стрэлачка. Ад сківіца сабакі стрэлачка ў бок да халеры мыла. Як яны між сабою звязаныя, я штосьці не ухапляю.
кропля нумар 2, кропля нумар 3. І ўсё, і мы павярнуліся да статус-кво да таго, як перазапусцілі. Гэты ў нас ужо пусты. Шо мы не ухапілі? Што тут яшчэ такого схавана, што аж катэгарычна не атрымліваецца? Ну, то бок, вось гэтая ніжняя частка, мы ўжо яе знайшлі і рэалізавалі нават, то бок, гэта дастаткова проста. А верхняя? Шо? Як? Дзе? Вітанкі, вончык. Жыццё нармалёва, вось мы у даволі дзіцяча выглядаючай гульні захраслі так катэгарычна, што аж трошки сорамна, таму што нават з падказкай не можам разабрацца, што рабіць. Шо? Ось я кажу, незразумела. Шо? Вось подказка. Собака выпустили. А, стакан, бачите, яшчэ трэба будзе падняць. Але мы спрабавалі гэта рабіць з паднятым стаканам. На кран лазіў, так. Кран у нас трэба для другой часткі гэтага пазлу, дзе трэба будзе выпускаць пасту. Шчотка спужаецца, падбяжыць да крану, мы залезем на кран і паўз гэтай халеры, якая ўтворыцца з нашага вось гэтага мыла, спусцімся ў стакан. Але мы захраслі вось тутака. Гульня суперская. Чучу. Але вось раптоўна яна мала таго, што стэлс імерсіў 7, дык яшчэ і складаная, як выявілася. Ну, вось трэба вось гэтую халеру, гэты корак выцягнуць неяк. А як? Ну, яго можна клікнуць, але яго можна толькі клікнуць, і ў результаце у нас нічога не атрымліваецца. Звычайна да гэтага корка яшчэ ланцуг ідзе. На іншыя дзень я ўжо спрабаваў. Сабака нас пужае трошки. Не, яны не клікабельныя. Яны просто поўзаюць тут унізе і ўсё. О, яны не рэагуюць. Нам трэба ланцуг. Таму што я ведаю з жыцця, што калі гэткі корак ён туды зойдзе, то пальцамі без ланцуга яго цяжка выцягнуць. Што? Не. Ой, зараз ці ўвогуле? Таму што ўвогуле я змоталю, а зараз абсалютна не ўмоталю. Гэтае мы ўжо спрабавалі. На кран залазілі, ну, мы ведаем ужо
навошта лезці на кран, нам трэба выцягнуць корак, халера. Ён, халера, зусім не выцягваецца. Класс. Пунктик, я выдержи. Ну, давай паспрабуем что-нибудь зрабіць. А, вось арыгана ўжо нахапалася гэтых самых. Жэрці яго нельга, яго можна паставіць на месца. Ну так, вось. Яго можна жэрці паставіць на месца. Сюды можна скокнуць, паставіць на месца корак і жэрці. Шо? Так я ўжо глядзеў, што будзе. Гэтая халера пужае шчотку. Мы цяпер можам залезці на кран, але гэта нам трэба не зараз, а потым трошки. Ну. А, пачакайце. Пачакайце, я, здаецца, прыдумаў. Давай, выкуклівайся. Так, зараз. Менавіта. Ось яна зараз паўзе. Мы такія, оба. І што ў выніку? Шо? Шо? Ну, слухайте, мне гэта пипец як дапамагло. Дякую за вадзіцу. А, казваеш? Выджагаю. Спачатку паспрабуем тут яшчэ што-нибудь выцягнуць. Не цягнецца. Полезем до водицы. Шо? Серьезно? Скотыняка. Ну, гэта выявілася неяк занадта складанага ў гэтую суботу для мяне. З Луцка? О. А я спаліся. Ох, давно я, дарэчы, не быў дома. Нарэшце мы прайшлі гэты момант. Ну, слухайце, захраслі. Сорамна зусім. Не дзіўна, што містер Сінкер далей не прайшоў. О. Ну, занадта дзіцяжа, але бачиш, якая складаная. О, а я вось так пакіну, мне падабаецца. Кінжаба. Вось шо гэта такое? Адкуль ты гэта ўзяў?
Опа-на. Вітанки. Трошки скримів. Ягодку сперли. Маловато будет, ну. Так, я и ниндзя у шклянках. Так, тут увогуле вся гульня вокруг того, що ми шукаємо ягодку. О, матриця. Так, яку обираємо? Чатик. Скажите, яку обираємо? Яка вам більше подобається? Ці застаємося ми у матриці, ці прочинаємося. Яка смачніша? Пипец, вы допомогли, я вам скажу. Ну окей, давайте попробуем леворуч. Ага. Зеленая, нема зеленой. Шо? Я вы поглядите, какие пригоженькі. Так. Вось нам інструкцію показали, що треба зробити. Так, ну тоді нам треба синє, тому що з допомогою оранжевої ми перетворяємося на слимака. Зробиться собачкам, ну. Шоколад з орехами кайфовий. О, глядите, мы виконали потребування. Але я больше драники люблю, калі шчыра. Сёння, дарэчы, мы у обед бахнули драников. Было кайфово. Серьезно? Вы послухайте гэтую агучку. Холера. Ля.
Ля! Що робиться? Сел на шину. А! Шаурма файна. Але калі абіраць, то я лепш бахну якого чебурека ці дранікаў. Старая школа, так бы мовить. Так, ну дай уже ягодку. Аргана, бачиш, до чого ти довела чоловіка? Вось ми і знайшли. Ми знайшли, хто менавіта нам псаваў настрой. Зламаліся. Все. Кирдык. Ляйка скотыняка. О! Так, а як нам гэта праходзіць? Ля. Трэба хуценька клікаць. О, борщок файна. Слухайте, пачынаецца хоррор. Ухваляю. Кінджабаб. А гэта я націснуў? А, гэта я націскаю. Выломали все зубы. А! Вылазь. Кинджабаб. Ля. Амаль. Ледь. Радыло пачалося. Вітанкі, ауч патату. Ну так, эпічная бойка. А зараз у нас увогуле карыда пачалася. Полетели ў страўнік. О, слухайте, ёсць імавернасць, што там у нас зараз пачнецца лабірынт. Ля! Я ж казаў лабірынт. Так, пачакайся, зафіксуйся. Паглядзім, куды нам трэба. Нам трэба ось сюды.
Не-не-не-не-не. Во. Ну, вось глядзіце, гэта ўсё скончылася. У нас літаральна ёсць пазнака, куды мы можам выйсці з гэтай складанай сітуацыі. Шо? Шо? Що робіть? Я несумленно. Не-не-не, не в той бок. Куди? Какая ракета? Ты шо, шалела? Ух. Тисни. В сенсі я перемог. А що гэта было? Я ж перемог. Чаму показалі нібыта ён гэта самае? Так. Толькі не кажыце мне, што мы будзем лавіць яйкі ў скрыню. Карацей, над нами моцна здзекуюцца. Шо? Тренировки, медитація. І що у виніку? Не, Mortal Kombat не атрымалася. Я перемог! Алло! Бью! Алло? Ну, я ведаў, що так будзе. Я не паспеў да камацу. Ён улупіў першы.
Дякую. Takamatsu Prapanuya, Happy Birthday. Мы паспрабавалі ўсё. Takamatsu Prapanuya Gymnastika Zapastsiu. Не сабе, ну бачиш, як атрымалася. Вось. Перамаглі хітрасцю. Гэта мы перамаглі штосьці ў сябе ўнутры. Глыбокая філасофская гульня. І мы павярнуліся ў страўнік. Так. Дык гэта, куды будзем вылазіць? У нас ёсць два варыянты. Два выйсця. Як на вашу думку, куды будзе лепш? Ну, арыгана, калі цябе з'елі, заўжды ёсць менавіта два шляхі. Давайте спачатку паспрабуем менш непрыемны. Мы яму залезлі ў галаву і перапраграмавалі. Слухайце, добра, што не палезлі ў сраку. Кинджабаб. Блин. А вось трэба было б захавацца, а тут няма магчымасці захавацца, на жаль. Мы з ніндзяй павячэралі. Віншую нас усіх. Ну. А, вы паглядзіце, як все добра атрымалася. Ну так, кожнага вечару. Абсолютно звычайная халера. О, рекурсія пачалася. Що з другим шляхам? Ну слухай, зараз мы апошні, менавіта апошні ўзровень перазапусцім і палезем у сраку. Тут просто ёсць магчымасць абраць менавіта ўзровень, то бок гульню захоўваць нельга, але ўзроўні захоўваюцца. Велічэзны дзякуй Аманіце дызайн. Гульня сапраўды кайфовая. Красавельчыкі. Так, ну шо, вы готовы лезть у сраку? І? Так, вось. Ці вось. Мабыць, вось. Пакуль ён яшчэ злы.
Зараз нас зноўку зламаюць. Адчуваем пакуты лютыя. Все. Траўма псіхічная. Так, спачатку зубы, памятаю. Бжденьк. Потым у нас будзе бойка. То бок гэтыя зубы на нас нападуць. Адразу лезці, ну так, сапраўды было б хутчэй. Але спачатку трэба пабіцца. Ну давайте, давайте зубы, киджабаб. Ау. Джоджо чучел. Ура, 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 ура. Полезли в вантробы. А, ну спочатку бычок. Так, все, вантробы. Понеслася. Стой, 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 стой. Почакай. Нам трэба паглядзець. Маршрут. Маршрут, здаецца, застаўся той же самы. Не. Не. Оба. А, блин, яшчэ ж цяпер з гэтым дробным біцца. Зараз мы атрымліваем кантузію, пачынаем біцца з самім сабой унутры, перамагаем. І ўжо пасля гэтага можна будзе палезці ў сраку. Гэта наша другое я.
Наши дрэнныя звычкі, карацей. Наша звычка жэрці пасля 12. Шахматы. Дякуем. Жараем штосьці зялёнае. Ці ты прапануеш яго жэрці? Тут ёсць гэткая опцыя, але яна не спрацавала, на жаль. Вось мы яго перамагаем. Абсалютна. І ўсё гэта дарма. Пакуль яна мяне не зжэрла. Ай. Доўгая гісторыя пра то, як мы вучымся каратэ. Вывучаем. Хе-хе. Ось за Слімака дуже крыўдна, таму што няхай мы не перамагаем, але Слімак-то перамог. Слімак 100% перамагае. Нават некалькі разоў перамагае. Нарэшце. Нарэшце зараз мы яго пераможам. Прачынайся, прачынайся. Нам пора лезці ў сраку. Всё, шаноўныя. Рыхтуемся.
Все. Спасыр абсолютно не 2 гадзіны. Komatsu Мы just адтуль вярнуліся дуже хутка. На жаль, тут не шмат канцовак. Насамрэч, праз тое, што гэта Immersive Sim, тут мусіць быць розныя канцоўкі, але ось трошки прасцей гульня, чым я думаў. Але што паробіш? Галоўнае, што ўсё скончылася файна. Цудоўна, ну, прыгоды скончыліся, мы пажэрлі. Усё як трэба. Смачна есці нам усім. Мы з вами прайшлі яшчэ одну гульню Аманіты Дызайн. Мы прайшлі першы самарост, другі самарост, трэці самарост, батанікулу і вось цяпер чучел. Шыкоўна. Мы прайшлі сраку. Ну так, ёсць. Так, будзем праходзіць і ўсё астатняе таксама. А зараз, шаноўныя, мы з вами пойдзем адпачываць. Я зладжу рэйдзік, каб вас перакінуць на іншага стрымера, а сам пойду шпапкі. Добраноч усім, добрых сноў, няхай сніцца вішня. Да зорачкі мы завітвалі учора, таму сёння мы ляцім да каточка. Даўно ў каточка не было. Всё, добраноч. Заўтра зазірайце, мы пачнем праходзіць Prey. Prey гэта сапраўдны Immersive Sim з сапраўдным стэлсам, без жартаў. Пачнем раненька, каб падаўжэй пасядзець. Всё, паляцелі.